хоры дзіцячай школы мастацтваў нумар 2 горада Барановича удзел у гомані юнацтва стаў дэбютным, як і для многіх іншых калектываў. Фестываль юнацкай харавой творчасці праводзіцца раз у 3 гады. Мяркуючы па колькасці удзельнікаў, а іх больш за 550, фестываль паспяхова набывае папулярнасць. Тут калектывы з Барановича, Пінска, Кобрына і іншых гарадоў в области. Это и профориентационная работа с какой-то стороны, это и мотивация детям, что это надо, это необходимо, это здорово. Петь на сцене, петь вместе. Это такая конкурсная атмосфера создает стимул для дальнейшей творческой работы. Як правіла, у большасці выпадкаў харавымі спевамі займаюцца дзяўчынкі, з хлопчыкамі дэфіцыт, але гэта не пра хор «Вясёлыя рабяты» гімназіі нумар 3 горада Брэста. У калектыве 30 чалавек і ніводнай дзяўчынкі. Вообще с мальчиками тяжелее работать, больше берут девочек, потому что в силу своих каких-то психолого-возрастных особенностей они более гиперактивные, более неусидчивые. У выніку справядлівая адзнака журы вызначыла лепшых з лепшых. Першае, на што звярталася ўвага, раскрыццё мастацкага вобразу твора, а таксама інтанацыя, ансамбль і іншыя музычныя тонкасці. Ну і, канешне, эмоцыі і настрой калектыву. Анастасія Кудзіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».